Вітаю усіх, адпішіть адразу з гукам, бо я тут ще не зовсім розібрався, я не можу сам себе почути. Тому що я тут на два монітори виводжу вияву і не можу, я вам щось перестав гук видавати. Тому от пишіть, що там по гуку, і ми стартанем. Нарешті я дома, нарешті. Бо вже стаміўся в гэтай лікарні ўжо сидзець і здаецца, адпачываў, але адчуваеш себе чамусьці стомленым, хаця маеш адчуваць себе таким бадзёрым. Так, вітаю адразу Дар'ю Кірі у нас у чаце. Так, ну я так разумею, што ўсё добра. Прынамсі, мне паказвае, што ўсё добра. Павінна мяне быць чутна. Так, ну і давайте пачнем адразу з навінаў. З навінаў першай навіной, якая была ось варшаўская ТЦК, таксама яшчэ вітаю ў чаціку. Навіна, якая была яшчэ тыдзень таму, гэта саміт міру, які там адбыўся тыдзень таму. Але, скажем так, асноўныя вынікі гэтага саміту, яны ўжо былі прадэклараваныя на гэтым тыдні, ўжо пасля таго, як все скончылася там. Ось, таму все адбывалася ўжо пасля. Там всякие вынікі і так далей. І што можна сказаць па выніках? Па выніках, што канструктыўна і пазітыўна тое, што адразу запланавалі і абвесцілі пра тое, што яшчэ адзін саміт адбудзецца, такі ж самы. Ось, і ўжо вядомая там краіна, здаецца, там дзесьці ў Арабскіх Эміратах, ці дзесьці там, здаецца. Ось, яго правядуць, і будзе ён ужо ўвосені. Гэта вельмі станоўча, што ось адразу пачынаюць, калі заканчваецца штосьці першае, адразу пачынаюць высвятляць, калі ж мае быць штосьці другое. Ось, таксама гучалі такія ноткі, скажем так, што варта было б і Расіі папрысутнічаць на гэтым саміце, але урахоўваючы тое, што так, погляды на тое, як мае гэты канфлікт урэгулявацца паміж тымі, хто прысутнічае на саміце і Расіі, гэтыя думкі крыху расходзяцца, і таму прысутнасць Расіі там можа быць толькі фармальная і па сутнасці для таго, каб пачуць, в прынцыпе, тое, пра што яны і так знаюць. Што яны могуць, мовна кажучы, пайсці нахуй прыблізна да межаў 91-го года. Ось, вітаю таксама Александру Кім. Дарэчы, бачыў прикольны мем сёння на канале Смак. Это такі мемны канал, досыць украінамоўны. На канале Смак быў мем пра межы 91-го году, і там я вам нагадаю, што ў 91-м годзе былі яшчэ межы Савецкага Саюзу, Савецкага Звязу. І там была прапанова павярнуцца вось да гэтых межаў, і што там Гарбачоў мае быць там прэзідэнтам, а межы маюць быць як у Савецкага Звязу на часы 91-го года. Ось, ну, такі саркастычны пост. Мне падабаецца такого кшталту юмор. Ось, што яшчэ? Пасля гэтага саміту таксама ўсе краіны, якія там падпісалі і пагадзіліся з тымі высноўкамі, якія па сутнасці яны там і дэкларавалі на гэтым саміце, пачалі дапамагаць зброяй, бо пачала надыходзіць зброя з краінаў Балтыі, зноўку, таму што яны у першую чаргу адчуваюць сябе ў максімальнай небяспецы, таму што, як я ўжо неаднаразова казаў, там па працы некаторых выведак, некаторых краінаў ёсць там меркаванне, што ўжо, калі нічога не зменіцца ва ўкраіне, ўжо ў 25-м годзе Расія можа ўторгнуцца і ў краіны Балтыі, і таму яны там досыць так небяспечна сябе пачуваюць. Так, вітаю таксама і Наталю Палішук у нас у чаце. Ось, і таму дапамагаюць так, як могуць. Ось, да таго ж яшчэ там і, здаецца, Румынія перадала, прынамсі напісалі пра тое, што яны
маюць жаданне перадаць сістэму Patriot. Ось адбылося гэта так сталася пасля паразкі зборнай Украіны па футболе на еўра ад зборнай Румыніі 3-0. Все пачалі гэтыя справы, ну, зразумела, што ў гумарыстычным стылі гэтыя справы павязваюць, што ось прайгралі і таму ось у якасці падзякі румыны вырашылі сістэму Patriot Украіне падараваць. Ось са славакамі так не атрымалася, таму сістэму Patriot славакі не перадаюць краіне. Ось. Таксама прэзідэнтка Швейцарыі заявіла, што яна разглянула магчымасць Пуціна прысутнічаць на саміце міру, але і пры тым, што даць яму гарантыі таго, што ён не будзе заарыштаваны там за гэтымі всякімі міжнароднымі правамі і абавязкамі. Ось такое выключэнне зрабіць, але зноўку ж амовілася і на тым, што за гэта ўсё мае яшчэ парламент прагаласаваць. А калі не памыляюся, у Швейцарыі парламент складаецца з 7 чалавек. Ну, прынамсі, у свой час я бачыў гэтыя мемы пра кабінет міністраў Швейцарыі, і там было 7 чалавек. І тое, што там параўноўвалі з кабінетамі міністры на той час там Расіі, всялякіх там Украіны, ну, ва Ўкраіне гэтых кабінетаў міністраў не менш. А ў Швейцарыі іх цэлых 7, і выдатна яны працуюць. Сыходзячы з таго, які там узровень жыцця ў Швейцарыі, 7 дастаткова. Так, гарна выглядаеце, і Дракулу також прислали. Будемо ночами випускати на Белгород. Де пан Ікс? Не знаю, де пан Ікс. Мабуть, адзначає моє учорашнє 40-годдя. Вибачте, буду досить часто піць, тому що спякотно в Києві. Ось. Што яшчэ можна сказаць наконт гэтага саміту? В прынцыпе, ўсё. Увогуле, уражанне ад саміту досыць пазітыўнае. Тое, пра што, скажем так, 2 гады таму не маглі нават і меркаваць, тут сталася магчымым, што там першыя асобы шматлікіх дзяржаў, па-першае, прыехалі падтрымаць гэты самы саміт, падпісалі там гэтую, як яна называецца, гэты дакумент, які там дэкларуе тое, што яны там абмяркоўвалі тую сістэму, па якой мае адбывацца урэгуляванне гэтага канфлікту. Ну, і будзем глядзець, да чаго гэта ўсё прывядзе. Прынамсі, былі там таксама падпісаны некаторыя паперы наконт урэгулявання ядзернай энергетыкі, у тым ліку і Запорожскай АЭС. І самого Зеленскага нават запыталі, ці стала, як пасля вынікаў гэтага саміту, ці стала загроза на ЗАЭС менш верагоднай і пераход ЗАЭС пад кіраўніцтва Украіны больш верагодным. Ён сказаў, што звычайна так. Значыць, мы просто штосьці яшчэ не абвесцілі, бо гэта не для агульнага, скажем так, розгаласу. Ёсць пэўная інфармацыя, відаць, з якой будуць працаваць, выпрацоўваць пэўныя крокі, пэўныя, скажем так, дзеі, і будуць спрабаваць ціснуць на Расію, каб Запорожская АЭС стала больш небяспечнай. Так, а вось і пан Ікс, як кажуць, успомні сонца, вось і провень. У выглядзе пана Ікса, якога таксама вітаю у нас у чатіку. Так, пра днюшку, это все потым, там все гэтыя пытанні пасля, скажем так, асноўнага навіннага блоку. Потым там усялякія асабістыя пытанні і гэтак далей. Спачатку левый накидвайце там, я все памятаю, все адкажу. Я яшчэ не настолькі стары, каб забываць. Ось, і другі, скажем так, інфармацыйны блок на гэтым тыдні складаўся з таго, што
Путін паехаў я не ведаю, як я там у далекаўсходнае турне. Па сутнасці, паехаць ён мала куды, в прынцыпе, там можа. Вось, у Кітаі ён ужо быў. Вось, таму ён паехаў у Паўночную Карею. Паўночную Карею і ва В'етнам. Так, а вы реально оцениваете профит від цього саміту? Так, я реально оцениваю профит від цього саміту, і я лічу, што ён ёсць. Прынамсі, папросту таму, што прадстаўнікі дзяржаў, а там былі збольшага першыя асобы дзяржаў, прыехалі, падтрымалі і, скажем так, папросту паглядзелі адзін на аднаго і зразумелі, што як бы, ну, сярод прысутнічаючых, тых, хто хацеў бы там ўсё аддаць за перамогу Расіі, насамрэч і няма. Ось, таму, скажем так, ёсць жа ж таксама, калі, ну, ёсць афіцыйная частка, там, дзе яны там прысутнічаюць афіцыйна, там размаўляюць і дэкларуюць свае пазіцыі, а ёсць неафіцыйная частка, дзе там яны ўсё роўна ж сустракаюцца паміж сабой, неяк перасякаюцца, пра штосьці размаўляюць. І не факт, што гэта там, ну, гэтыя размовы і гэтыя дамоўленасці, скажем так, ідуць па-за афіцыйнымі. Бо афіцыйна ёсць рэчы, якія афіцыйна папросту не могуць агаласіць. Не могуць. Пра некаторыя рэчы не могуць казаць. Таму ось так. Таму я лічу, што там прафіту больш, чым нават можа падавацца на першы погляд. Ну і ўвогуле нават падтрымка і такая колькасць прадстаўнікоў першых асобаў дзяржаваў і прадстаўнікоў парламентаў, гэта літаральна другія асобы, назовем іх так, дзяржаваў, іх была просто там пераважная большасць. І гэта пры тым, што паралельна яшчэ там праходзіў саміт гэтых 7G там, ці што там такое. Ну, БРИКС я ўвогуле не лічу там за нейкі саміт. Ось там такое. Так, і павернемся тады да паездкі Пуціна. У Кітай Путін з'ездзіў, у Кітаі яму нічога не адказалі, таму што ў Кітаі ўсё, у самого Кітаю ўсё і так зараз вельмі складана, там эканоміка літаральна там трышчыць па швах і там нават не па швах ужо трышчыць, таму што санкцыі даюць пра сябе ведаць. Зараз, калі яшчэ там які-небудзь пакетик гэтых самых санкцыяў захад прыме і Спалучаныя Штаты да іх абавязкова далучацца, то там увогуле ўсё там пойдзе па адным вядомым органе. Ось, таму што там і так все складана. Таму у адкрытую падтрымліваць Расію, Кітай пакуль што прынамсі не збіраецца. Што нельга сказаць, напрыклад, пра Паўночную Карею. Крыху такой перад гісторыяй. У свой час Путін дамаўляўся яшчэ з Кім Чен Ырам там пра нейкія ўзаемадзеі і абяцаў ім, хутчэй за ўсё, дзеліцца інфармацыяй пра ядзерку. Там, мабыць, і не патрэбна, бо у Паўночнай Кареі ёсць ядзерная зброя. Ось, але пра касмічную гэтую галіну развіцця вельмі была б карысная для Кареі супраца з Расіяй, таму што, скажем так, балістычныя ракеты, міжкантынентальныя ракеты, гэта ўжо, скажем так, на ўзроўні касмічнай галіны развіцця, таму што, як вы ведаеце, што міжкантынентальныя ракеты, яны не лятуць ад кантыненту да кантыненту у стратасферы, скажем так. Яны вылетаюць там па-за стратасферу і праз там так, касмічны простор яны летуць, бо там няма як яго супраціву паветра і значна менш паліва трэба выкарыстоўваць дзеля таго, каб гэты супраціў пераадольваць, і таму і ляцець значна прасцей. Ось, але гэта ўсё вельмі, скажем так, складана. Ось, і патрабуе пэўных тэхналогій, якіх у Паўночнай Кареі няма, таму што краіна літаральна жыве там у сваім такім умоўным
каменным стагоддзі. Ось, ізаляваным, і развіццё там вельмі такое таксама умоўнае. Ось, і у свой час там супраць Карэі ўвялі санкцыі. І Расія гэтыя санкцыі падтрымала, таму што Кім Чен Ыр кінуў Пуціна праз хуй. Ось, і тыя дамоўленасці, пра якія яны дамаўляліся, ён не выконаў. Па якой прычыне, невядома. Таму што Кім Чен Ыр ўжо это самае таго. Ось. І зараз гэтыя санкцыі былі знятыя. Знятыя і падпісаныя там дамоўленасці пра тое, што нават як шо, то Расія будзе дапамагаць Карэі, там, калі на яе нападуць, а Карэя будзе дапамагаць Расіі, калі на Расію нападуць. Ось, падпісалі там нейкую паперу, я не памятаю, як яна называецца, там пра нейкую ўзаемападтрымку на ваенным узроўні. Ось, і тое, што Расія зняла гэтыя санкцыі і вось падпісалі яны вось гэтую вось ваенную дамову, кажа пра то, што не так ужо шмат, скажем так, не тое, што нават сябруючых краінаў, а неадмоўна ставлячыхся да Расіі краінаў засталося ў свеце. І таму Расіі прынцыпова падтрымліваць, скажем так, нармальныя, калі гэта можна так сказаць, неадмоўныя адносіны з гэтымі самымі краінамі, якія неадмоўна зноўку ставяцца да гэтай самай Расіі. Ось, і Паўночная Карэя якраз сярод гэтых краінаў. Але што адразу і адмоўнага ў гэтым візіце, гэта тое, што Паўночная Карэя у супрацоўніцтве з Расіяй гэта галоўны канкурэнт па Кітаю, з якога літаральна тыдзень таму Пуцін выехаў, скажем так, з вялікай дуляй. Ось, як адрэагуе Кітай на ўсе гэтыя падзеі, будзем глядзець, таму што Паўночная Карэя наша такая ж самая, як Кітай, ізаляваная. І, дарэчы, з такіх апошніх таго, што адбывалася ў самой Паўночнай Карэі, што, скажем так, можа намекаць на тое, што ў бліжэйшы час там можа штосьці і развязацца. Гэта тое, што, скажем так, калі ў іх была такая дактрына, калі можна гэта назваць дактрынай, гэта тое, што яны, Паўночная Карэя, маюць вызваліць Паўднёвую Карэю. Таму што там жывуць іхнія браты-карэйцы, якіх гэты загніваючы захад папросту акупаваў. Ось. Але літаральна апошнім часам яны ад гэтай дактрыны, ну, умоўна, я не ведаю, як яна там афіцыйна называецца, а яны ад гэтай дактрыны адмовіліся. І зараз паўночныя карэйцы лічаць, што ў Паўднёвай Карэі ўвогуле ніякія там не браты ўжо жывуць, там яны ўжо загнілі, як і той же самы захад, які іх там парабаціў. Ось. І таму яны вырашылі, што нема ўжо там каго спасаць, там, кажуць, гэтых сутулых сабак можна толькі там адстрэльваць і дабіваць ужо, каб ужо не мучыліся. Ну, гэта, канечне ж, все так, умоўна кажучы, гэта все так выглядае. Ну, і што таксама кажа пра то, што, як бы, вельмі адносіны паміж Паўночнай і Паўднёвай Карэяй сталі напружанымі. Да таго ж там час ад часу там нейкія правакацыі адбываюцца на межы гэтых дзяржаў. Хтосьці там кудысьці пастрэльвае, і калі-небудзь, хто-небудзь можа, нават правакуючы, стрэльнуць кудысьці не туды, штосьці патрапіць, кагосьці забіць, і там гэта ўсё як той самы снежны ком пачне каціцца з гэтай гары, і адно чапляць за другое, і не факт, што там успалахне які-небудзь ваенны нават канфлікт. А калі ён там успалахне, за Паўночную Карэю будзе ўпісвацца Расія, а за Паўднёвую Карэю будуць ўпісвацца Спалучаныя Штаты. Ось, што, в прынцыпе, такое, можна сказаць, што трэцяя сусветная. Ось, якая таксама ёсць у назве. Трэцяя сусветная можа там і пачацца. Гэтак жа сама, як яна можа пачацца на тым жа самым Тайвані. Ось, куды Кітай можа утруціцца літаральна таксама.
як толькі яму там што-небудзь прыпячэ, ён зразумее, што ўжо все, шляху назад ужо няма, і там толькі ось, скажем так, такой глобальнай вайной супраць захаду можна неяк быццам бы ратаваць гэтую самую сваю эканоміку і гэтак далей. Ось не пэўнены, што Рашка сильно там впішацца, бо вони самі за сябе не можуць пісаць. Ну, яны пішуцца не столькі, скажем так, сваім войскам, колькі гэта ядзернай палкай, па-першае, а па-другое, будуць пагражаць, хутчэй за ўсё, там перадачай якіх-небудзь тэхналогій, якія ў Расіі, дарэчы, ёсць. Тэхналогію, ну, у першую чаргу, это тая ж касмічная галіна і тая ж ядерная галіна. Па вырабніцтву тых же самых балістычных, міжкантынентальных, у тым ліку і ядерных ракет. Бо, скажем так, Паўночная Карэя, яна ж такі не настолькі тэхналагічна развітая краіна. Ось. І другая краіна, якую наведваў Пуцін, гэта В'етнам. В'етнам, які, па сутнасці, таксама, як і Паўночная Карэя, з'яўляецца канкурентам Кітаю у пошуках новых, скажем так, магутнасцяў па вырабніцтву. Таму што тыя, хто не можа ці не жадае адкрываць сваё вырабніцтва ў Кітаі, баючыся там у бліжэйшым часе атрымаць санкцыі і патрапіць па гэтыя санкцыі і па сутнасці загубіць там цалкам усё сваё вырабніцтва, яны пераносяць ці пачынаюць гэтае вырабніцтва ў іншых краінах, сярод якіх і В'етнам, дзе досыць усё умоўна стабільна, дзе ўсё каштуе не вельмі дорага. Ну, на тым жа узроўні пераносяць вырабніцтва ў Індыю, ну і там Пакістан нават таксама у гэтым прымае ўдзел. Ось, і там таксама Пуцін пра штосьці дамаўляўся. Ось, і увогуле ось зашмат пачало неяк так засяроджвацца менавіта ось на гэтым далёкім, калі можна так назваць, далёкім усходзе, ну ёсць бліжні ўсход, хутчэй за ўсё далёкі ўсход, гэта Паўночная Паўднёвая Карэя, там же той же самы Кітай, які там мяжуе, В'етнам, Тайвань. Ось, і барацьба за рынкі, за тэрыторыі, за ўплыў на гэтыя тэрыторыі, все там вельмі, скажем так, на тоненька. Бо ў любы момант любая краіна можа там штосьці парушыць, і, як я казаў, яно адно за другое пачне чапляцца, і не факт, што мірным шляхом гэта все можна будзе там урэгуляваць. Таму, скажем так, Трэцяя сусветная, ты, хто лічыць, што вайна Расіі з Украінай гэта не ёсць пачатак Трэцяй сусветнай. Ось, Трэцяя сусветная можа, так, зараз я вам рэкламку прыбяру. Ось, Трэцяя сусветная можа спалыхнуць яшчэ і там. І там ужо будзе дакладна пачатак гэтай самай Трэцяй сусветнай, таму што такія краіны будуць гэта все ўвязанае, што вельмі все будзе небяспечна, і будуць вымушаныя Спалучаныя Штаты, як бы яны не хацелі, таму што будуць зачэпленыя уласна іхныя эканамічныя інтарэсы, таму што у Сполучаных Штатаў ёсць эканамічныя інтарэсы ў тым, каб Тайвань не быў часткай Кітаю, і ў тым, каб Паўднёвая Карэя не была часткай Паўночнай Карэі. І таму адно за другое і маюць упісвацца. Так, Камбоджа, Бангладеш, М'янма. Там же ж залаты трикутник. Опіумны пісня. Ну так, усе гэтыя краіны, якія не, скажем так, не вельмі развітыя ў сваім эканамічным, скажем так, статусе. Яны прывабліваюць прадстаўнікоў развітых краінаў тым, што ў іх там танная працоўная сіла. Яна не каштуе
дорага. Яны там не як еўрапейцы, напрыклад, тыя ж далёка-ўсходніх краінах, тыя ж працаўнікі, яны там не вымагаюць там 5-дневнага 8-гадзіннага працоўнага дня, там цих бальнічных, там нейкіх сацыяльных выплат, гарантый, там нейкага там бяспекі працы і ўсяго гэтага. Яны там не вымагаюць гэтага. І таму там і вытворчасць уся там, і там гэта вырабляць гэта ўсё танней. Ось, а паспрабуй адкрыць якое-небудзь прадпрыемства ў Еўропе. Ты, па-першае, ты там будзеш і за тую ж землю, каб там штосьці пабудаваць, ты заплаціш там касмічныя нейкія гэта самыя лічбы. Потым там энерганосіі тыя ж самыя будуць каштаваць, ты ж не з гаўна і палак будеш там вытворчасць арганізоўваць, тебе патрэбна будзе там электрычнасць якая-небудзь, як мінімум. Ось, працаўнікі, якія будуць патрабаваць 8-гадзінны працоўны дзень там з урахаваннем усіх іхніх там правоў, а зараз ужо нават і, здаецца, на 4-дзённы тыдзень хочуць працоўны перайсці ў Еўропе. Таму гэта ўсё вельмі-вельмі дорага-багата. А там гэта ўсё недорага і не багата, там усё гэта танна, і саме таму менавіта там сялякія карпорацыі буйныя і не вельмі буйныя будуюць сваю вытворчасць, а нават дастаўляць гэта ўсё па мору, там марскія перавозкі ўвогуле самыя танныя ў свеце. Там не самыя быстрыя, але самыя танныя. Ось таму вось так. Так, што там у нас яшчэ? Так, Карэя, В'етнам, трэці сусвет, в прынцыпе, мы пра ўсё і паразмаўлялі. Зараз пачытаю, што вы там понаписували. Ядерно те, що Кіму і потрібно, щоб більше шантажувати сусідів. Так, здається, у його єсть, але ніхто її не бачив. Так, Північна Корея заявляє, що у них є там ядерні ракети, що вони там розпрацювали, але ніхто їх не бачив, і перевіряти ніхто не хоче. Чи є справді. Ось, тому ось так само там незразумела, ці будзе Расія дзеліцца гэтай інфармацыяй, і гэтымі і сваімі дасягненнямі ў ядернай галіне развіцця, ці не будзе, ці там толькі абмяжуюцца нейкімі там касмічнымі сваімі тэхналогіямі, спутнікамі, там гэтымі ракетаносіямі і гэтак далей. Хто яго ведае? Мы не даведаемся, таму што ў адкрытым доступе гэтай інфармацыі ў любым выпадку не будзе. А распаўсюджвацца пра гэта я сумняваюся, што будуць толькі такія дагадкі і спадзяванні, што не ўсё так дрэнна, як падаецца на першы погляд. В'етнам зараз на підйомі, а іншы тут так підося. За рахунок таго, што вось тут той же Тайвань зараз выязджае папросту за рахунок гэтых самых сваіх чіпаў. Якось мы там са знаёмым размаўлялі, што чіпы гэтыя настолькі там зараз чэрга, што ты сёння замаўляеш чіпы, якія ты атрымаеш толькі праз 2 гады. Не ведаю, наколькі гэта дакладная інфармацыя, але вось такія ёсць чуткі, што настолькі там всё гэта загружена. Так, вони там по 12, так, там по 12, там навіть і больше, я переконаний, фігачить. Бо як ти ж азіати, приїжджаючи там, наприклад, в Сполучені Штати, як працюють у таксі, попросту цілі сотні. Просто там, ніхто ж не адрознить одного азіата від другого. А там просто покуль один спить у багажнику, другий там сидить і керує. І все, один стомився, поміняв другого. Все, так і працюють по 24/7. Ось, і тому, думаю, і там так само. Так можна працювати. І ніхто нічого тобі там не скаже, і не приїде яка-небудь комісія і скаже, що ось ви там утискаете правы працоўных. Тому давайте не будем утискать правы працоўных. Там усім на гэта класці. Ай.
Так, більшість в Індонезію. Ну, там увесь гэты рэгіён, ось Малайзія, Індонезія, усе гэтыя ось астраўныя дзяржавы і кантынентальныя дзяржавы блізкага ўсходу, это Індыя, Пакістан, Карэя, В'етнам і так далей. Усе яны ось зараз сталі, скажем так, краінамі, якія маюць магчымасць атрымаць пэўныя, скажем так, прэферэнцыі ад таго, што ось у іх усё ось не так ужо і добра. Ось, і тым самым такі штуршок які-ніякі ў сваю эканоміку зрабіць. Не знав, що я азіат. Та той Кім здохне, прийде його донька і з'єднаються дві Кореї. Ну, не знаю, до речі. Там все вельми складано. Не ведаю там на конт дочки этого Кіма, що там у яе в голове. Ну, гэта як гадаць, што зробіць Трамп, калі раптам стане прэзідэнтам. Ён там в'ебе па рашцы ці по Украине. Тому тут такое. Зато в Камбодже омары по $1. Ну, не ведаю, я не был. Не был в Камбоджі. Я так на усход, напевно, не ведаю, звідти меридіани Донецької області, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Напевно, саме далеко, наколькі я заїжджав на усход. Коли не рахаваць там, коли Москва там десь західній знаходиться, не веду. Так, Корея не дуже хоче з'єднувати того, що я читав. Ні з тієї, ні з іншої сторони. Ну, з одного боку, Північна Корея не хоче єднатися з Півдньовою, тому що там у їх державна ідеологія комуністична, і у їх там загніваючий Захід. Ось, а по Півдньовій Кореї гэта Північна, якби, умовно кажучи, нахуй не потрібно. Тому що там, ну, умовно, односно, скажімо так, коли таку метафору вжити, односно Півдньовій Кореї, у Північній Кореї там вовлі кам'яне стагоддя. Ось, тому, якби, брати на себе ось гэты самий баласт по Півдньовій Кореї так само, якби, не вельми-то і потрібно. Треба надіятися на краще і готуватися до гіршого. Ну, сподіватися там можна на все, що завгодно, але, ну, треба ж реально глядіти на речі. Одна справа сподіватися, що там Україна стане чемпіоном Європи по футболі, а другой розуміти, що їм би із групи було б класно вийти хоча б. Ось, тому тут таке, ну, це як метафора. Ось, тому треба реально глядіти на речі. Так, ну і, в принципі, з основною повесткой новинной мы скончили, тому давайте до ваших питань. Ось любые абсолютно питання на конт там новинок, ніяких справок, до речі, я ще там криху закрану потім некоторі моменти. Так, ну, для тих, хто не в курсі і хто не сачить там за моїми каналами, вчора мені було 40 год. Ось, я вже настільки старий, але, як кажуть, перші 40 год дзяцінства в житті хлопчика самае складанае, і вось гэтыя самыя складаныя 40 год у маім жыцці вчора скончыліся. Таму вось все. Зараз прасцей. Зараз пачнецца прасцей. Ось, як я адзначаў, ну, я вчора гуляў у бейсбол. Ось, у київській бейсбольній лізі за команду Чмілі, ті Джмілі українською, ось, ті Шмілі, якщо, коли трофейною. Ось, 10 дзейнічаў удала, 10 не вельмі удала. Ось, пасля гульні там з знаёмымі, з каманды пайшлі там трошки посидели, там піўка попілі, паразмаўлялі, паелі мяска і так далей.
Ну і ўвечары там яшчэ я там з пабрацімам з былым сустрэўся, таксама там паехалі на гэтую, як яе, плошча на Падоле, як яна называецца-то. Контрактова. О, на Контрактовой площади там таксама посидели, там нейкай кафехі, нейкага мяску з салатикамі пажывалі, паглядзелі, як там все жывуць сваё мірнае жыццё. І, в прынцыпе, ўсё, на гэтым маё святкаванне на гэтым скончылася. Так, за гру наших футболістів треба на шахти відправляти, як в Кореї. Так, з левелапом, дякую. Та ладно вам, пан Ікс, хай бігають. Да вони тільки і можуть що бігати, тільки можуть, ну, так. Ну, калі браць огуле стратегію, наприклад, зборної Англії, там, падчас того ж самого Фергюсона, там, взагалі, бій, бяжы, і все. Тому, так, тому бегаць, гэта адна з таго, што трэба ўмець для таго, каб паспяхова граць у футбол, бо калі ты не ўмееш бегаць, то як бы ты в футбол граць наўрад ці будзеш. Ну, толькі што там голкіперам. Там, ну, команда ж не з 11 голкіпераў складаецца. Таму ось так. Тарта не было. Тарта не было, увогуле салодкага я ўчора, напэўна, не ел. Салат толькі быў там нейкі салодкі, бо там ён быў там з грушай і нейкім салодкім сіропам быў такі запраўлены. Але торт дзяцінства, 40 год дзяцінства скончылася, які нахуй торт, пра што вы? Піва з рыбкай. Торт, блин. Я бігаю швидко, але помічу, ну, бачите, Усейн Болт таксама хутка бегае, але ў футбол не грае. Салодкае, я люблю салодкае, час ад часу тут у мяне ёсць, калі я тут ходжу на рынок цей Жолудзева. Рынок Жолудзева, там ёсць такая крама невялічкая з цымі. Там всякие тортики, пироженки и так далее. Я там час от часу себе там какие-нибудь рулетик покупаю бисквитный. И там это, как оно, птушиное молоко. То есть и птушек доил, и птушиное молоко так само час от часу. Коли есть такое некое ожидание что-нибудь такое заточить, я там набываю. С кефирчиком за каким-нибудь. Красота. Але апошнім часам неяк не вельмі мяне на салодкае цягне. Так, ну і яшчэ ось з навінаў, якія такія прамежныя, калі можна так сказаць, гэта тое, што Тышченка підар дазналіся, ну, хтосьці дазнаўся толькі на гэтым тыдні, а хтосьці папросту зацвердзіўся у тым, што яно так і ёсць насамрэч. Досыць непрыемная сітуацыя для мяне, як для былога нават ваеннага. Вельмі непрыемна, што так адбываецца, але скажем так, такога кшталту сітуацыі яны паказваюць, хто ёсць хто, і, мабыць, дзякуючы гэтай сітуацыі што-небудзь зменіцца. В плане таго, што вось такіх підарасаў стане в Украіне менш. Хаця б сярод дэпутатаў такіх підарасаў стане менш. Спадзяюся, што так і станецца. Але щосьці падказвае, што можа і не стацца. В цілому це ботоксний бройлер не зробив нічого, чого б він від нього не чекали. Ну, шмат хто не робить так от. Колькі беларусаў носіцца з Ціхановскай, і што? Хто не зрабіў бы тое ж самае на месцы Ціхановскай? Ну, яна не зрабіла нічога там найвыдатнейшага, нічога такога адбітнага, за што яе можна было пахваліць, што вось яна зрабіла тое, што ніхто іншы папроста б не здолеў зрабіць. Ну, гэтак же сама, як бы, любога дэпутата возьми. І калі яшчэ узгадаць, што Тышченка быў першы, хто каго злавілі ў першыя дні вайны ў Таіландзе,
і ён там потым выпраўдоўваўся, што ён там па нейкіх там справах. Вось ізноўку ж гэтая сітуацыя прывяла да таго, што забаранілі папросту дэпутатам выязджаць там толькі па падпісаных паперках пра камандзіроўкі пачалі выпускаць, таму што все папросту паразбегліся там падчас пачатку вайны і все, і потым дакажы, што ты там не па справах быў на гэтым у аквапарку в Таіландзе. Ось таму мабыць, і гэтая сітуацыя да чагосьці станоўчага, нягледзячы на ўсю яе негатыўнасць, мабыць, яна да чагосьці станоўчага ў выніку і прывядзе. Ён проста працуе на рашку бомбіць офісы, які працуюць па сесіі. Ну, мабыць, і так. Ну, хутчэй за ўсё, проста там, як наколькі я зразумеў з той інфармацыі, якой я валодаю, ён проста там перакрышоўвае гэтыя ўсе кол-цэнтры, таму што кол-цэнтр, які крышуе хтосьці іншы, гэта дрэнны кол-цэнтр, а кол-цэнтр, які крышуе Тышченка, гэта добры кол-цэнтр. Ось таму нейкая ось такая ўсё яго логіка адносна кол-цэнтраў. Але, як па мне, разборкі з кол-цэнтрамі гэта не тое, дзеля чаго абіралі дэпутатаў. Бо дэпутатаў звычайна абіраць для вырашэння праблемаў. Ось, а в Украіне кол-цэнтры зараз наўрад ці самая галоўная праблема. Таму што на мяжы підараў, ебать, колькі кол-цэнтр. Ну, нахуй патрэбны гэты кол-цэнтр. Ось. Таму такое. А у нас, як тільки люди мають який вплив або бабло, то вони під ногами землі не чують. І, до речі, гэта тое, про що я хотів казати далі, бо якраз один з знайомих з моєї команди казав, що на тижні прийшов там ТЦК, там проходить ВЛК, і попросту каже, що зайшов і бачиш там просто ось чорти. Просто ось, ну, у тим значенні чорта, в яким не казочний персонаж, а чоловік з ставленням до інших, який характеризується як чорт. Ось і він каже, що приходиш і просто бачиш там ось такі ось чорти сидять, які дагэтуль былі попросту нікім. Попросту люди, які були нікім. Ну, згадайте там, хто казав про ТЦКшників навіть там після 2014 року. Ніхто не казав, вони як були нікім, так і були нікім. І скончиться війна, і вони знову стануть нікім. Ну, ось, а зараз, улічуючи стан і там магчимості нейкі, яны стали быццам бы там такими, кажучи жаргоном, фраерами. Себе пачалі адчуваць. Але па сутнасці на ўзроўні яны ніхто. Ось, але з іншага боку, гэтых самых ніхто вельмі проста схіліць да так, проціпраўных дзеяў. Бо як калі хтосьці бачыць, ось, як там ЦКшнікі там пакуюць кагосьці, там пхаюць у бусікі, яны чамусьці ось абураюцца на дзяржаву і дзяржаўную сістэму. Але з іншага боку, а што заважае той жа Расіі трымаць там якога-небудзь адстаўнога палкоўніка там якім-небудзь там задрышчанскім ТЦК, ось, які там атрымлівае там нейкую капейку з Расіі у чаканні, скажем так, загаду. І вось тут так склалася сітуацыя, што вось гэты загад паступіў. І загад такі вось пакаваць там і выклікаць вось гэтае самае абурэнне ў грамадстве. Вось праз вось такія вось проціпраўныя дзеі. Таму што ёсць магчымасць. Вось, і калі вось глядзець на гэтыя сітуацыі вось пад такім кутом, то тут трэба сама ў гэтым разбірацца. І дзяржава мае ў гэтым разбірацца. Бо адно дзела, калі ты саджаеш гэтых ЦКшнікаў, якія там крадзі, якія там крадуць грошы, там бяруць нейкія там хабары за тое, каб кагосьці адмазваць, гэта адное. А калі яны праз свае дзеі і свае загады пачынаюць уносіць разлад у супольнасць,
у грамадства і выклікаць так негатыўныя эмоцыі толькі ад сваёй прысутнасці, гэта ўжо, скажем так, на ўзроўні дзяржаўнай зрады. Таму што тое ж ТЦК гэта прадстаўніцтва дзяржавы. І любы прадстаўнік дзяржаўнай структуры, ён ёсць абліччам, тварам дзяржавы. Бо сама ў ім, у ягонай асобе, людзі бачаць прадстаўніка дзяржаўнага органу. І калі прадстаўнікі дзяржаўных органаў дазваляюць сабе такую знявагу, гэта выклікае абурэнне. Абурэнне і незадаволенасць у першую чаргу уладай. І неважна, там, якога гэта ўзроўню ўлада. Таму што нішто не заважае Расіі, як я казаў, што там трымаць якіх-небудзь там адстаўнікоў, якія там сядзяць на нейкіх палкоўнічых пасадах у тым жа ТЦК, якія в свой час там могуць аддаць загад там сваім падлеглым, што там все, пакуйце, прэсуйце і все. Хочаце там сваю зарплатку 50 тысяч, а яны атрымліваюць дзесь каля 50 тысяч. Знайдзіце там дзе-небудзь у тым жа Ріўна, ці там у Хмельніцкім сабе заробак на 50 тысяч. Вы там што знойдзеце на 50 тысяч гривень. А там, звычайно, ТЦК, конечно, я разумею, што там ёсць былыя ваенныя, якія паранены, а ёсць папросту бичары. Тыя самыя чарты, якіх большасць бачыць, якія папросту пайшлі, таму што там можна хуі пінаць, умоўна кажучы, і 50 тысяч сваіх атрымліваць. І ім кажуць, а вось рабіце вось так. І да іх не закрадаецца думка, што гэта ж незаконна так рабіць, так пакаваць людзей, там збіваць, там яшчэ щось. Ім на гэта ўсё роўна, яны свае 50 тысяч адпрацоўваюць, лічаць, што гэта нейкая вось такая падзяка кіраўніцтву за тое, што яны іх трымаюць, такіх вось тупарылых баранаў, і плацяць ім 50 тысяч за нічога, власна кажучы. Таму вось, власна, я больш пад гэтым кутом на такого кшталту сітуацыі гляджу. Бо вось калі сітуацыі з гэтымі хабарнікамі, яны так вызвалі такі рэзананс, што прыйшлося там справы гэтыя адкрываць і рабіць. Чамусьці у гэтым плане ніхто не хоча разважаць над гэтым і шукаць, адкуль-то карані ідуць. Бо, напрыклад, ты бачыш відэа, што там хтосьці кагосьці пакуе. Не праблема дазнацца проста, які гэта раён, які гэта там горад, якое там раённае ТЦК, хто ім кіруе і хто даваў такія загады. І калі там прабіць, праверыць там тэлефонах і так далей, перапіскі, не факт, што там на якіх-небудзь агентаў ГБшных, ФСБшных і так далей не выйдзеш. Зразумела, што гэта не бабак прэсаваць, якія там тэхніку падпальваць, але гэта таксама праца, якую дзяржава мае рабіць, каб не нагнетаць гэтую самую сітуацыю. Так, не знаю, на днях была свідком роботи ТЦК в Тернопілі. Все було дуже нормально. Я чогось більше нервувала, чим хлопці. Чим хлопець, до якого підійшли. Якби я кажу, гэта адзінкі, гэта ж не знаю, що там усе ТЦКшники куплены, і все, ім там зараз Рашка усім гэтым купленым дала загад, все, там усіх піздзіць, усіх прэсаваць і так далей. Ёсць нармальныя, гэта ж самае, як ёсць міліцыянеры, паліцэйскія тыя ж самыя. Ёсць нармальныя паліцэйскія, а ёсць підары ў пагонах. Таму задача дзяржавы просто зрабіць так, каб вось гэтых вось підараў у пагонах ставала як мага менш. Таму вось так. Як я кажу, звычайна, даўбаёбы яны ёсць паўсюль. Яны ёсць і ў той жа паліцыі, яны ёсць і ў тым жа ТЦК, і ва ўсіх іншых, і ў ўрадзе яны таксама ёсць у Вярхоўнай. Нават там іх не адзін. Таму гэта не прычына там не давяраць. Бо зноўку ж, калі штосьці здараецца, все роўна звяртайцеся ў паліцыю. І
немало з думкі, што блядь, паліцыя там все продажныя, а я зараз да іх звярнуся і нахуя, і вы все равно звяртаецеся ў паліцыю. Таму ёсць і адказныя працаўнікі, і адказных працаўнікоў, якія ставяцца да сваёй працы як да абовязку, абовязку, украінскае слова. Як по-беларуску-то будзе, ўжо забыўся беларускую мову. Абавязак. Амаль што так ж. Гэтак жа. Да сваіх абавязкаў працоўных і выконваюць іх аддана і на тым узроўні, на якім маюць выконваць. А ёсць піздабол. Так, ну це частина українського менталітету, як тільки українець стає кимось, починається, не раз з цим стикався і бачив у своїх знайомих. Звісно, не всі, але такі є. Ну, звичайно, так і воно є. Як тільки хтось отримує яку-небудь владу і розуміє, що ось у певних діях він може бути не покараний, він починає гэтым користатися. Це те ж саме, як до чого, як має працювати система покарання за порушення закону. Бо, скажімо так, не... Як це сформулювати, зараз скажу. Сформулюю в голові і видам ідею, що не видам просто таку метафору, бо коли чоловік, наприклад, ось там хтось ж хоче там нажитися, умовно кажучи, і ось він там краде там жуйку, наприклад, там з каси. І там кидає у карман і не платить на касі за її. І думає, о, класно, мене не зловили там на этой жуйке. Потім його там що-небудь, який-небудь там телефон краде, там. Його знову не зловили. Потім його там гуртуються з сябрами і там кіоски вони починають там грабувати. І знову їх ніхто не ловить, не знаходить, ну, класно, оголі. І потім вони там магазин який-небудь подимають, і там їх уже заарештовують. А все могло скончитися на жуйки. Ось, тому ось це то, як має працювати система. Бо, скажімо так, покарання, наявність покарання, ну, не вельми полохає людей. Людей полохає, коли вони це покарання атрымліваюць і адбываюць. Ось, а перспективи, звичайно, на їх ніхто не звертає уваги. Так, в ТЦК треба підбирати професійних людей. Ну, а хто ввогуле думав про ТЦК до 22-го года? До 23-го, ну, до 22-го. Хто думав про ТЦК? Вони там сиділи, там сочились за гэтымі сваімі повестками для гэтых, тых, хто там на тэрміновую службу мае пайсці. І все. І нікому гэта ТЦК нахуй не было патрэбнае. Яны там сидзелі, там сваю нейкую, там свае гэтыя папяровыя збольшага справы рабілі, і ніхто нават і не ведаў, што яны ўвогуле існуюць. А тут раптам ось яны пачалі існаваць. Калі праз іх штосьці пачало там у дзяржаве адбывацца. Ну, вот такое. Во все, на любую спецыяльнасць, любы, скажем так, работодавец, ён хоча набіраць прафесійных людзей, якія прафесійна будуць працаваць, бо ніхто не будзе набіраць сабе там працаўнікоў, якія там будуць хадзіць там па стройкі і хуі пінаць. Ну, ні адзін прараб сабе такога працаўніка на будаўніцтва не хоча. Усе шукаюць якіх-небудзь там спецыялістаў, якія будуць працаваць. Ну, і так мае адбывацца ва ўсіх сферах, не толькі там ТЦК, там паліцыя, там што там яшчэ НАБУ, там і так далей. Гэта павінна быць на ўсіх узроўнях, гэта як такое, як правіла, па замоўчанню мае быць, але, ну, як бы, як кажуць, маема, што маема. Паліцыя наша це акрэма тэма, там нармальных відсотків 25. Ну, не знаю, мабыць, мяне прынамсі некалькі разоў, калі я там парушаў правілы кіраўніцтва транспартным сродкам, штосьці адмыслова, штосьці па тым, што я не ведаў просто,
ёсць правілы, якія ў Украіне не такія, як у Беларусі. Ось, ну, да мяне прынамсі, ну, не было такого стаўлення, што я там злодзей найвышшага ўзроўня. Ось, і калі гэта адбывалася ўжо пасля таго, як я стаў добраахвотнікам, так увогуле там мне казалі, чаму ты адразу не сказаў, што ты ось там адтуль, мы потом не складалі гэты пратакол. Я кажу, навошта, як бы я парушыў, я адмыслова гэта зрабіў, таму як бы маю атрымаць пакаранне за гэтае парушэнне, і нічога супраць гэтага я не маю. Таму як бы такое. Скажем так, з цёмнай стараной паліцыі украінскай я пакуль што не сутыкаўся. Таму не магу сказаць у адсоткавым гэтым самым значэнні, колькі там нармальных, а колькі не вельмі. Це не украінскага, а савковага. Ну, так ніхто ж не рэфармаваў. Калі тую міліцыю, паліцыю рэфармавалі ў свой час у ваенных структурах, я не чуў пра нейкія там такія глобальныя змены, щоб щось там рэфармавалі, щось перараблялі. Таму, як бы, на што тут можна яшчэ спасылацца? Толькі на уласную такую недалекабачнасць. Так, давайте на хорошій ноті закінчимо. Сьогодні бабки на лавочці під під'їздом кричали мені «сексі» і ставили лайк. Яким чином я ставили лайк? Так, вот это не проститутка пошла и не наркоманка. Лайк. Так это було. Так, в мене хороший досвід спілкування з воєнкоматом. Ну, напевно, тому що жінка, а не мужчина. Тому і становчий досвід. Ось, копами. Визивала копів, коли побачили, як якусь жіночку, якийсь чмо в підвалі тягнув. Приїхали за 3 хвилини. Ну, так, кажу, якби... Есть нормальные, есть адпавядальныя, а есть неадпавядальныя. Якби задача попросту рабіць так, каб гэтых неадпавядальных ставала як мага менш. Я стыкаўся з нею, плюс я мовчу за 14 добігали сепари, вони їх ще й захищали та багато чого іншого. Так само таким жестом я вигулювала плаття комбінацію. Нічого гэтае слова мне не даюць. Так, ну, зноўку ж, калі там казаць пра 14, пра тых сепараў, там, на той момант і міліцыя яшчэ была, не паліцыя, яна была не перафармаваная, і зноўку ж тую ж самую міліцыю, як і ў Беларусі, в прынцыпе, набіралі быдляціну, бо ніхто не хацеў ісці ў гэтую самую міліцыю. Ось, а ішлі, як кажуць, прыезджыя. Ну, скажем так, у горадзе, у Мінску, дзе я жыў, прынамсі, не было там, чум міліцыю пайсці. Ну, ніхто не хацеў працаваць у міліцыі. А трэба ж гэты апарат падтрымліваць, каб тую колькасць насельніцтва трымаць, скажем так, пад кантролем. І набіралі там сёлаў, давалі там крэдыты, давалі кватэры. І вось гэта быдляціна неадукаваная, якая там 7 класаў царкоўна-прыхадской школы скончвала, прыязджала там в сталіцу, атрымлівала кватэру, атрымлівала зброю і ўладу такую быццам бы. І хадзіла потым там самі ведаеце як. Хадзіла і адчувала, што яно там пуп зямлі. А па сутнасці, як было ніякім быдлам, так і заставалася. Просто мела яшчэ нейкія магчымасці. Так, це так міло. Напэўна, не знаю пра што. Так, ну, бачу, што скончыліся ўжо наплыў пытанняў і абмеркаванняў ТЦК і паліцыі. Таму дайце вам яшчэ там некалькі хвілінак дам, каб калі што, хто штосьці яшчэ не паспеў там запытаць ці падкінуць нейкую тэму для абмеркавання. Я вам нагадаю, што дзеля таго, каб як мага большасць
большая колькасць людзей побачыла гэта відэа, калі вы лічыце, што ў гэтым відэа распавядаецца штосьці такое, пра што варта было б пачуць як мага большай колькасці, вам трэба паставіць падабайку такую, лайк под гэтым відэа, каб алгарытмы Ютуба разумелі, што гэта сапраўды цікава, ось, і прапаноўвалі гэтую трансляцыю як мага большай колькасці людзей. Таксама дапаможа гэтаму развіццю тое, што вы будете перасылаць і рэпосціць спасылку на гэтае відэа там у сваіх сацыяльных сетках, там Фейсбуке і гэтак далей, не ведаю, там, што вы там ведзеце, якія там сацыяльныя сеткі, там Telegram і так далей. Ось, гэта таксама станоўча ўплывае на колькасць праглядаў і колькасць таго, колькі людзей звычайна будуць глядзець і чакаць прямых эфіраў. Ну і таксама дапамагаюць каментары. Не толькі ось тое, што вы пісалі падчас трансляцыі, але і каментары пасля трансляцыі пад відэа, ўжо калі яно выйдзе як відэа, не менш за 7 словаў, бо так працуюць алгарытмы YouTube. І чым больш каментароў, тым большай колькасці людзей праз гэтыя самыя алгарытмы YouTube будзе гэтае відэа прапаноўвацца паглядзець большай колькасці. Так, ну і бачу, што нема пытанняў, выдатна, як кажуць. Будзем тады закругляцца. Ось, дзякуй за тое, што гэтым нядзельным вечарам вылучылі гэтую гадзінку, каб паглядзець, папісаць тут, пазадаваць пытанні, паствараць інтэрактыў у чаце. Дзякую вам за гэта ўсім вялікі. Пабачымся праз тыдзень. Слава Украіне і жыве Беларусь!